Новы жыхар з'явіўся ў гродзенскім зоапарку, а менавіта ў пары лам, персіка і ласкі нарадзіўся малыш. Пакуль малеча толькі асвойваецца ў заснежаным вальеры, вучыцца трывала стаяць на ножках. Крыстіна Шавялёва пазнаёмілася з новым гадаванцам. Густая воўна, доўгія вушкі і цікаўны погляд. Пара лам з гродзенскага зоалагічнага парка прыязна сустракае наведвальнікаў. Персік і ласка, а менавіта такія мянушкі ў дарослых жывёл, у чарговы раз сталі бацькамі. Ужо ў першую гадзіну пасля нараджэння малеча цвёрда стаяў на ножках і ўпэўнена торкаўся ў бок маці. Зараз ён сілкуецца матчыным малаком. Разам з бацькамі спрабаваць дарослую ежу пачне прыкладна праз тыдзень. Рацыён лам – зялёная маса, сена, гародніна з канцэнтратамі. Сфарміравалась хорошая сям'я. Это не первый их малыш, у них уже по счету пятый приплод. Так получается, что у последних 3 года рождаются только мальчики. Имя долго думали и решили назвать в честь циклона Ларс. Лама па мянушцы Ласка нарадзілася ў гродзенскім зоапарку ў 2002 годзе. Рана страціла маці і была выгадавана супрацоўнікамі. Персік жа прыехаў з Расіі ў 2013-м. Пара склалася і даволі паспяхова. Не першы год радуе супрацоўнікаў зоапарка. Маленькі лама, які атрымаў сваю снежную мянушку Ларс, а фарбоўкай падобны на бацьку. У яго цёмна-карычневая воўна і шэрая мыска. А вось якім ён будзе па характары, супрацоўнікі ЗА пакуль разважаюць, узгадваючы нораў і галоўныя рысы бацькоў. Мама Ласка получила сваю кличку благодаря таму, што она очень ласкавая, она ідзёт к людзям, она даецца пагладзіцца. Папа же более такой осторожный, защитник своего семейства и, в принципе, потомства. Новы жыхар засада асвойваецца ў сваім заснежаным вальеры. Пакуль ён не адыходзіць ад маці, але ахвотна знаёміцца з наваколлем. У пары лам гэта ўжо пятае дзіця і першае на ўвесь гродзенскі зоапарк у 2021. Лёс маленькага Ларса пакуль невядомы. Як тлумачаць мясцовыя заолагі, у грудні ён хутчэй за ўсё не застанецца. Самцы паміж сабой вельмі канфліктуюць. Канешне, пакуль гэта не пра Ларса, але малыш хутка вырасце. Маладога ламу хутчэй за ўсё прапануюць іншым зоалагічным паркам для папаўнення сваіх калекцый.